Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя. Хвала Христу, шаноўныя радыёслухачы, таксама відэагледачы нашага YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння чарговая перадача з цыклу айцы пра айцоў касцёла «Размовы з айцамі». Мы гаворым пра айцоў касцёла, пра тых, якія ў першых веках хрысціянства перанялі і перадалі традыцыю касцёла. Апошнім часам мы з вамі ўспаміналі асабліва пра мучанікаў. Папярэдняя тэма нашай перадачы акурат была пра сведчанне мучаніцтва. Сапраўды, першае стагоддзе хрысціянства можна з упэўненасцю назваць часам мучанікаў, таму што язычнікі пераследавалі хрысціянаў па розных прычынах. Перадусім, новая рэлігія з'явілася на мапе Рымскай імперыі, што не магло, канешне, не выклікаць пэўныя апасенні, пэўны страх, і таму пачаўся пераслед. Нават сам Хрыстус сказаў калісьці сваім вучням: калі мяне пераследавалі, будуць пераследаваць і вас. Ад самага пачатку хрысціяне, якія жылі на прасторах Рымскай імперыі, спачатку пачынаючы ад Палестыны, потым распаўсюдзіўшыся далей, адчувалі на сабе гэты пераслед, гэтую незразуменне, незычлівасць, варожасць. Часта таксама ў адрас хрысціян выказваліся прэтэнзіі, паклёп, фальшывае абвінавачванні, якія былі таксама такім повадам да прымянення розных кар. Аднак хрысціяне не маглі змірыцца таксама з тым, што іх фактычна ні за што каралі, толькі за тое, што яны былі вызнаўцамі Езуса Хрыста. Нават вельмі часта выконваліся смяротныя прысуды ў адносінах да хрысціянаў. Памятаем, што ў Евангеліі Хрыстус, стоячы перад першасвятаром Анной, калі слуга першасвятара ударыў яго па твары і сказаў яму: так адказваеш першасвятару, калі ён адказаў не так, як хацеў пачуць гэты слуга, Езус Хрыстус сказаў: калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна, а калі я добра сказаў, то чаму б'еш мяне? Чаму б'еш мяне? Таму неўзабаве у хрысціянскім асяроддзі паўсталі творы, якія баранілі хрысціянскую рэлігію ад гэтых нападаў, ад гэтых прэтэнзій, абвінавачванняў. Называліся яны апалогіямі. Па-грэчаску слова апологія абазначае абарону, прамову ў абарону кагосьці ці чагосьці. І аўтараў гэтых твораў называюць апалагетамі. Гэта значыць тымі, якія ў сваіх творах баранілі хрысціянства ад гэтых нападаў. Асаблівая роля ў гэтай працы дасталася грэчаскім пісьменнікам другога стагоддзя, з якімі мы таксама некаторымі сёння пазнаёмімся. Але перад усім, можа перад гэтым, разгледзім тыя абвінавачванні, якія былі скіраваныя супраць хрысціян. Першае такое абвінавачванне ў бязбожнасці. Хрысціян называлі не інакш, як атэістамі. Чаму? Цяпер даведаемся. Уся справа ў тым, што ў язычніцкіх рэлігіях вялікую ролю адыгрываў публічны культ. Трэба было удзельнічаць у складанні ахвяр багам, у гэтым кульце дзяржаўным, асабліва тады, калі імператар абвяшчаў сябе галоўным богам, якому трэба пакланяцца, якому трэба прыносіць ахвяры. І тады тыя, хто не прымаў удзел у гэтым кульце, абвяшчаліся атэістамі, бо яны не ўдзельнічалі ў язычніцкім кульце. Першыя сярод іх гэта былі габрэі, але з цягам часу большы акцэнт перамясціўся на хрысціян. Таму што хрысціяне больш рашуча адмаўляліся ад гэтага культа. Яны падкрэслівалі, што яны вераць у адзінага Бога.
і што толькі яму пакланяюцца. І таму лічылася, што хрысціяне парушаюць гэты парадак, які быў устаноўлены, таксама і рэлігійны парадак. Больш за тое, наступствы такога выбару хрысціян былі вельмі сур'ёзныя. Калі здаралася нейкая паводка ці эпідэмія ці іншае няшчасце, язычнікі абвінавачвалі ў гэтым хрысціян-атэістаў, як яны казалі. Хрысціяне — гэта атэісты, праз якіх багі з неба, разгневаныя багі язычаскія, спасылаюць няшчасці, спасылаюць бедствы, неўраджай, паводкі, эпідэміі, ваенныя няшчасці, стыхійныя бедствы і гэтак далей. Кожны раз, калі з'яўлялася нейкае няшчасце, тады пачыналіся таксама антыхрысціянскія выступленні язычнікаў. Такое сведчанне, напрыклад, дае старажытнахрысціянскі апалагет Тертуліан у сваім творы «Апалагетык». «Калі Тыбр залье гарадскія сцены, калі Ніл не выліваецца на поле, калі неба спыняецца і не дае дажджу, калі дрыжыць зямля, калі надыходзяць голад, эпідэмія, тады адразу чуваць крыкі «Хрысціяне» или «Вам». Это першае абвінавачванне у бязбожнасці хрысціян. Другое абвінавачванне у распусце і кровазмяшальных сувязях. Здаецца, хрысціяне ніколі не давалі поваду да гэтага, каб супраць іх выцягвалі такія абвінавачванні. Аднак не ўсё было так проста. Лад жыцця хрысціян быў ізаляваны ад іншых людзей. І гэта стала падставай для шматлікіх абвінавачванняў у амаральнасці і паклёпе. Хоць хрысціяне фактычна гэтага не рабілі, але адсутнасць інфармацыі пра іх стыль жыцця, таму што яны былі адасобненай групай, яны трымаліся заўсёды разам, яны да сябе, напрыклад, не падпускалі занадта язычнікаў, толькі тады, калі яны выходзілі да іх з евангелізацыйнай місіяй, толькі тады была магчыма гэта сустрэча. А так яны таксама асцерагаліся, што могуць вярнуцца ў язычніцтва. Яны вельмі гэтага асцерагаліся, і таму па гэтай прычыне яны проста, скажам так, з імі хацелі мець найменш адносінаў. І таму адсюль гэтая ізаляцыя. І яна стала падставай для шматлікіх абвінавачванняў у адрас хрысціян. Да язычнікаў даходзіла толькі парэшткавая інфармацыя аб братэрскіх беседах любові, агапах, якія звычайна адбываліся пасля эўхарыстыі. І хрысціяне арганізавалі гэтыя сустрэчы, а язычнікі па аналогіі з рымскімі святамі лічылі, што гэтыя сустрэчы завяршаліся вельмі немаральна. Увогуле прыпісвалі самыя найгоршыя чыны для хрысціян, распусныя дзеянні, і прычым публічныя распусныя дзеянні. І таму адсюль гэтае абвінавачванне фактычна на пустым месцы. Трэцяе абвінавачванне ў канібалізме. Вядома, што не ўсе, нават у часы Езуса Хрыста, аб гэтым чытаем у Евангеліі паводле Яна, разумелі словы Езуса Хрыста «Я сапраўдны хлеб з неба. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, той мае жыццё вечнае, таго жыццё вечнае». І таму ўжо тады некаторыя адвярнуліся ад Езуса, адышлі, бо лічылі, што ён заклікае да канібалізму. Тое самае, нічога новага з хрысціянамі, якія падпарадкоўваліся навуцы Езуса Хрыста. Прынцып ініцыяцыі, гэта значыць увядзенне новых членаў касцёла, утаямнічванне іх у хрысціянскае жыццё, ён абавязваў да захавання таямніцы. Асабліва таямніцы гэтых рытуалаў, гэтых абрадаў, якія праводзілі хрысціяне. Ён не дапускаў увогуле пранікнення знутры
хрысціянскай супольнасці да язычнікаў і іншых ворагаў касцёла якой-кольвек інфармацыі аб тым, як прабегала цэлебрацыя эўхарыстыі тады і іншых сакраментаў. Гэта ўсё трымалася ў тайне, бо баяліся, што язычнікі могуць высмеяць, могуць кпіць са святых рэчаў, могуць спрафанаваць проста тое, што хрысціяне лічылі святасцю. І вось зноў жа на падставе парэшткавых паведамленняў, якія даходзілі тады да язычнікаў, паўставалі такія вось гісторыі, плёткі. Напрыклад, што хрысціяне ядуць цела і кроў Сына Божага, так як, напрыклад, робяць гэта язычнікі падчас тыястыйскіх застолляў. Што сапраўды яны ядзяць плоть, ядзяць цела, а не постаці, пад якімі скрываецца сапраўдны Езус Хрыстус. І сведчанні гэтых абвінавачанняў мы знаходзім, напрыклад, у творы Мінуцыя Фелікса Актавій, адзіным вядомым яго творы. Мінуцый піша так: «Карыстаючыся з іх, хрысціян несвядомасці кладуць перад імі дзіцё, аблепленае цестам. Гэтая пакрыўка ўводзіць у зман неафіта, гэта значыць новаспечанага хрысціяніна, і тады пераконваюць яго, каб ён зрабіў некалькі бясшкодных уколаў, якія наносяць нябачныя раны і забіваюць немаўля. Усе сабраныя, о жах, прагна ліжуць яго кроў і, б'ючыся паміж сабою, дзеляць між сабой яго часткі цела. Удзел у такім ахвярапрынашэнні уводзіць іх у супольнасць, а свядомасць аб здзейсненым злачынстве абавязвае да захавання таямніцы». Наступнае абвінавачванне ў разбурэнні рымскага грамадскага парадку. Вядома, што хрысціяне прыходзяць у рымскую імперыю са сваімі каштоўнасцямі, якія вельмі часта рэзка супрацьлеглыя тым каштоўнасцям, якія вызнавала большасць рымлян-язычнікаў. Сацыяльна-прававыя структуры рымскай дзяржавы санкцыянавалі, гэта значыць і дазвалялі, і падтрымлівалі нявольніцтва, нянавісць, гвалт і жорсткасць. Рымскі амфітэатр быў сцэнай масавага знішчэння людзей. Гладыятарскія баі ператвараліся ў масавыя забойствы тысяч ахвяр, якія паміралі для забаўлення гледачоў. Бо гледачы крычэлі, што ім патрэбна хлеба і відовішчаў. Яны хацелі бачыць кроў, гэта іх забаўляла. На гэтае відовішча збіралася шмат людзей, якія гэтыя жудасныя сцэны весялілі. І таму дзяржава дазваляла на ўсё гэта. Ну і замоўцамі гэтых гладыятарскіх баёў вельмі часта былі нават самі імператары. Таму факт той, што хрысціяне знаходзіліся ў апазіцыі да гэтых структур, быў зразумелы і апраўданы. Хрысціяне не маглі пагадзіцца на гэту жорсткасць. І наступнае абвінавачванне, ужо абвінавачванне габрэяў у адрас хрысціян. Вядома, што хрысціяне вывеліся, праўда, як рэлігія з габрэйскай рэлігіі. І габрэі разглядалі хрысціян як небяспечную секту, якая ўводзіць раскол у Майсееву рэлігію. Габрэі лічылі хрысціян адступнікамі і фальшавальнікамі святога пісання, што яны сваёй навукаю нішчаць хаця бы праўду аб адзіным Богу, з-за таго, што яны вызнаюць святую Троіцу. Для іх гэта было незразумела. І таксама іншыя моманты. Тыя абвінавачванні, пра якіх мы распавялі, гэта яшчэ не ўсё. Іх спіс можна пашыраць шматлікімі іншымі плёткамі, паклёпам, які адусюль сыходзіў тады на хрысціян, распаўсюджваўся. Вельмі часта сярод простых, цёмных людзей, якія гэта ўсё проста паўтаралі, перадавалі, і вось так паўставалі новыя прэтэнзіі і абвінавачванні. Напрыклад, непрыяцелі касцёла казалі, што хрысціяне з'яўляюцца ворагамі чалавечага роду, падпальшчыкамі, якія атручваюць студні, і пакланяюцца як святасці галаве асла. Шмат было гэтых
абвінавачванняў, мы іх пакінем і пойдзем далей да нападаў язычніцкіх пісьменнікаў. Гэта ўжо не тыя інфармацыі, якія дзесьці там круціліся, якія выкарыстоўвалі шырокія масы людзей, перараблялі, скажам так, пад сваё разуменне, рабілі з гэтага плётку, сенсацыю. Тут ужо канкрэтна ваявалі пяром супраць хрысціян, тыя, якія былі ярымі, можна сказаць, палымянымі вызнаўцамі політэізму, шматбожжа, якія хацелі захаваць свае традыцыі, сваю рэлігію ад новай веры. У другім стагоддзі з'явіліся творы язычніцкіх філосафаў і прамоўцаў, якія атакавалі і высмейвалі хрысціянства. Самымі вядомымі праціўнікамі хрысціян былі Франтон з Цырты, Лук'ян Самасацкі і Цэльсій. Першы з іх гэта Франтон з Цырты. Ён памёр каля 175 года. Гэта філосаф і прамоўца, які паходзіў з Афрыкі. Ён быў таксама настаўнікам імператара Марка Аўрэлія. Вядома, што імператар Марк Аўрэлій забараніў распаўсюджванне новых рэлігій у Рымскай імперыі. Што і гэты ягоны указ таксама быў накіраваны супраць хрысціян. Франтон выступіў з прамовай у рымскім сенаце супраць хрысціян. У сваёй прамове ён цытаваў раней згаданыя прэтэнзіі і абвінавачванні, а тэкст гэтай прамовы быў напісаны, быў распаўсюджаны. Ён быў вядомы яшчэ ў 3 стагоддзі, потым ён знік. І інфармацыі пра яго ўжо не засталося. Другі, Люцыян Самасацкі, памёр у 190 годзе, паходзіў з паўночнай Сіры, гэта быў сатырык, філосаф, які высмейваў хрысціянаў. У сатырычным творы, які ён напісаў аб смерці Перэгрына, ён кпіць з братэрскай любові хрысціян і іх гатоўнасці пайсці на смерць, аддаць сваё жыццё за веру. Для яго гэта было суцэльным глупствам. Трэці язычніцкі пісьменнік, які ваяваў пяром з хрысціянамі, гэта быў Цэльсій. Ён быў платаніст, які, верагодна, паходзіў з Егіпта і на працягу пэўнага часу знаходзіўся ў Рыме. Каля 178 года ён напісаў палемічны трактат, які называўся «Алетхес Логос» – «Слова праўды». І каб таксама прафесійна падысці да гэтага свайго твору, ён карыстаўся цытатамі святога пісання і таксама антыхрысціянскімі габрэйскімі пісаннямі. Ён не прымаў боскасць Хрыста і спрабаваў даказаць, што хрысціяне для грамадскага парадку Рымскай імперыі з'яўляюцца людзьмі вельмі небяспечнымі. Цытаты з твору Цэльсій, які загінуў, таму што быў такі час, калі нішчыліся ўсе творы еретыкоў, адступнікаў, тых, хто стаяў супраць хрысціянства. Цытаты толькі некаторыя захаваліся ў працы Арыгена, якая называецца «Супраць Цэльсія». Тое, што пра яго зацытаваў Арыген, з яго выказванняў дайшло да нашых часоў. І цяпер, разгледзеўшы абвінавачванні, разгледзеўшы, скажем так, канкрэтныя творы, накіраваныя супраць хрысціянаў, мы чакаем, якая была рэакцыя хрысціянаў. Бо на пачатку не было тых людзей, якія маглі бы так прафесіянальна, скажем так, выступіць супраць гэтага, даказаць іншае, што сапраўды гэта не так, сапраўды гэта хлусня, гэта няпраўда. І вось паявіліся людзі, якія былі адукаваныя, якія прыйшлі ў хрысціянства, і якія з прафесійнага пункту гледжання, будучы вучонымі, праўда, прамоўцамі, філосафамі, вырашылі сістэматычна
і лагічна, правільна адказаць на гэтае абвінавачванне, каб хрысціянаў не падазравалі ў тым, што яны не рабілі і не абвінавачвалі. Апалагеты абвяргалі, канешне ж, гэтыя прэтэнзіі, абвінавачванні, яны паказвалі на то, што гэта беспадстаўна, гэта і лжыва, гэта неправда. Па-першае, апалагеты акцэнтавалі, што хрысціяне вераць у адзінага Бога таму і толькі таму, што іх рэлігія з'яўляецца монатэістычнай. Яны вераць у адзінага Бога. Яны не патрабуюць верыць так, як язычнікі, у мноства багоў, таму што яны лічаць гэтых багоў несапраўднымі, неіснуючымі, за тых, якія выдумалі язычнікі. Яны тлумачылі, што монатэізм забараняе пакланенне іншым багам. Яны таксама, апалагеты, акцэнтавалі тое, што хрысціянская рэлігія стаіць вышэй за язычніцкую, таму што політэізм сам па сабе абсурдны. Ён мае ў сабе шмат амаральных прынцыпаў, якія змяшчаюцца ў міфах і легендах. Апалагеты паказалі, што толькі ў хрысціян маецца поўня праўды аб Богу і аб свеце, што толькі боскі логас Езус Хрыстус, мудрасць Божая, якая прыняла асобу, персаніфікаваная мудрасць Божая, сышла на зямлю і аб'явіла праўду сваім вучням. І таму хрысціянства ўзносіцца як над язычніцкай рэлігіяй, так таксама над грэчаскай філасофіяй, якая мае ў сабе толькі некаторыя праўды, але не мае паўнату той праўды аб Богу і чалавеку, якую маюць хрысціяне. Па-другое, апалагеты клалі націск на велічнасць і маральнасць жыцця хрысціян. Бо гэта было аднім з такіх абвінавачванняў, што хрысціяне гэта людзі амаральныя, немаральныя. Апісваючы, напрыклад, эўхарыстычныя сустрэчы, апалагеты паказвалі беспадстаўнасць, абсурднасць тых сцверджанняў язычнікаў аб канібалізме, аб немаральным жыцці хрысціян. Яны, наадварот, стараліся паказаць, што хрысціяне вядуць маральны вобраз жыцця, што яны захоўваюць Божыя запаведзі, якія іх абавязваюць. Таксама аб тым, што хрысціяне сапраўды кіруюцца прынцыпам братэрскай любові і сацыяльнай справядлівасці. Яны людзі, якія могуць быць прыкладам маральнасці жыцця. Трэці момант, пра які казалі апалагеты, гэта тое, што хрысціян няма чаго баяцца рымскім імператарам, чыноўнікам, язычнікам, іншым грамадзянам і неграмадзянам. Чаму? Таму што хрысціяне не пагражаюць дзяржаве, грамадству, але з'яўляюцца такой сілай, якая здольная выправіць той хаос, які існаваў і ў рэлігійным, і ў грамадскім, у палітычным вельмі часта жыцці рымскай імперыі. Яны могуць стварыць лад і маральны парадак у грамадстве. Хрысціяне – гэта людзі, якія лаяльныя да ўлады. Яны плацяць падаткі, моляцца за кіраўнікоў і валадароў дзяржаў. Адрасатамі апалогіі былі часта імператары і прадстаўнікі рымскага сената. Да іх у першую чаргу таксама былі скіраваны апалогіі. І яшчэ адзін невялічкі момант, пра які казалі апалагеты, гэта тое, што новы запавет увайшоў на месца старога запавету. Што стары запавет з яго прадпісаннямі, апрача, канешне ж, Божых запаведзяў, якія з'яўляюцца маральным кодэксам на ўсе часы, што стары запавет перастаў абавязваць.
У адказ на абвінавачванні габрэяў апалагеты паказвалі, што Месія, які быў прадказаны ў старым запавеце, прыйшоў на свет у асобе Езуса з Назарэта. Габрэі далей працягвалі чакаць Месію, калі ён прыйдзе. Хрысціяне казалі, ён ужо прыйшоў, але вы ў ім не распазналі Месію. Езус пацвердзіў сваю місію цудамі і прароцтвамі, усталёўваючы новы запавет на месца старога. І мы дайшлі да такога моманту, калі можам разгледзець канкрэтных аўтараў. Некалькіх аўтараў мы сёння таксама мы пагаворым пра іх і нават зацытуем. Першы аўтар з дзіўным іменем, хоць у Рымскай імперыі гэта імя было дастаткова распаўсюджана, Квадрат. Памёр у першай палове другога стагоддзя. Найстарэйшы грэчаскі апалагет, вучань апостал. Ён жыў на мяжы першага і другога стагоддзя і, верагодна, у Малой Азіі. Квадрат уручыў імператару Адрыяну, які панаваў у гадах 117-138, апалогію, якую ён напісаў па прычыне пераследу хрысціян. Таму што Адрыян пераследаваў хрысціян. Гэта змяшчае Эўзебій кесарыйскі у сваёй гісторыі касцёла у 4 раздзеле. Навукоўцы спрабуюць вызначыць дату і месца гэтага здарэння, калі ён уручыў самому імператару гэтую апалогію. Паводле некаторых з іх гэта магло здарыцца падчас знаходжання імператара ў Афінах у 125-126 ці таксама 129 годзе. А на думку іншых, гэты факт меў месца ў 123-124 або таксама ў 129 годзе, але ўжо падчас знаходжання Адрыяна не ў Афінах, толькі ў Малой Азіі. Гэтая другая гіпотэза здаецца быць больш верагоднай. З апалогіі Квадрата захаваўся, на жаль, толькі адзін невялічкі фрагмент. Яго цытуе Эўзебій кесарыйскі ў сваёй гісторыі касцёла. У ім Квадрат піша так: «Справы збаўцы нашага заўсёды стаялі перад вачыма, таму што яны заснаваны на праўдзе. Тых, якіх вылечыў, якіх збудзіў з мёртвых, бачылі не толькі падчас аздараўлення і ўваскрашэння, але іх жыццё ішло далей. Не толькі ў той час збаўца быў на зямлі, але і пасля яго сыходу яны жылі на працягу многіх гадоў, так, што некаторыя з іх нават дажылі да нашых часоў». Гэта быў Квадрат, першы і найстарэйшы хрысціянскі апалагет, які бараніў хрысціянскую веру з дапамогай пяра. Другі хрысціянскі апалагет, які пакінуў пасля сябе след, які сваю апалогію таксама выразіў на паперы, гэта быў Арыстыт Афінскі, памёр у 2 стагоддзі пасля нараджэння Езуса Хрыста. Хрысціянскі філосаф, які жыў у Афінах у 2 стагоддзі, каля 140 году напісаў свой твор, які называўся вельмі проста «Апалогія». У сваёй апалогіі ён звярнуўся да імператара Адрыяна. Пра гэта таксама паведамляе нам Эўзебій у гісторыі касцёла. Гэта найстарэйшая цалкам захаваная хрысціянская апалогія. Усе іншыя, таксама апалогія Квадрата, мы бачым, што захаваўся толькі адзін фрагмент. Гэта ж апалогія, можна сказаць, цэласная. Якая ж гісторыя была гэтага тэксту? Да 19 стагоддзя апалогія Арыстыда лічылася ўвогуле загінулай. І не было гэтага тэксту, ён быў незнаёмы для вучоных. І ажно ў 1878 годзе мхітарысты, гэта значыць такі каталіцкі ордэн армянскага абраду, які знаходзіўся на венецыянскім востраве святога Лазара, гэтыя мхітарысты адкрылі фрагмент армянскага перакладу гэтай апалогіі. Дзякуючы гэтаму да нас дайшоў тэкст.
У 1889 годзе амерыканец Рэндаль Харрыс у манастыры святой Кацярыны на Сінаі знайшоў поўны тэкст гэтага твору ў сірыйскім перакладзе. Іншы вучоны Робінсон паказаў, што грэчаскі тэкст гэтага пісання, толькі з нязначнымі зменамі і скарачэннямі, знаходзіцца ў жыццяпісе Барлаама і Езафата, раздзелы 26 і 27. А гэты жыццяпіс, у сваю чаргу, быў перададзены сярод твораў Яна Дамаскіна. Аб чым піша Арыстыд Афінскі? Яго твор складаецца з 17 раздзелаў. Але ён, што вельмі цікава, не мае такіх тыпова апалагетычных рысаў, якіх бы мы ад яго чакалі, якія прысутнічаюць таксама ў іншых апалогіях, як, напрыклад, збіццё абвінавачванняў у атэізме і амаральнасці хрысціянаў. У асноўным, асноўная тэма, можна сказаць, гэтага апалагета – гэта падкрэсленне, дэманстрацыя перавагі хрысціянства над іншымі рэлігіямі і прастаўленне ўзнёсласці і святасці хрысціянскага жыцця. Вельмі цікавы яго падзел людзей. Ён усіх людзей сучасных дзеліць па рэлігійнай прыкмеце на 4 катэгорыі: варвары, грэкі, габрэі і хрысціяне. Што ён насамрэч хацеў сказаць праз гэта? Цяпер паглядзім. Зацытую цяпер яго твор. Ён у гэтым творы вельмі добра тлумачыць, хто ёсць хто з гэтых 4 груп. Варвары, якія не ведаюць Бога, збіліся са шляху, звяртаючыся да сіл прыроды, і пачалі пакланяцца стварэнню замест таго, каб аддаваць пашану іх стварыцелю. Зрабіўшы вобразы неба, зямлі, мора, сонца, месяца і зорак, і зачыніўшы іх у храмах, аддаюць ім пашану і называюць багамі, старанна ахоўваючы іх, каб не былі скрадзены злодзеямі. І не прыйшло ім у галаву, што той, хто ахоўвае, большы, чым тое, што ён ахоўвае. І той, хто робіць, большы ад зробленай рэчы. Але калі багі не могуць стварыць бяспеку нават для саміх сябе, якім чынам яны маглі б стварыць бяспеку для іншых людзей? Таму вялікую памылку зрабілі варвары, пакланяючыся нежывым і бязвартасным ідалам. Цытата з яго твора «Апалогія», 2 раздзел, 2 верш. Гэта былі варвары у разуменні Арыстыда. Тыя, якія аддаюць пашану не сапраўднаму Богу творцы, не таму стварыцелю, які іх стварыў, а аддаюць пашану стварэнню, якое стаіць нашмат ніжэй за створцу. Далей грэкі у разуменні Арыстыда. Грэкі па прычыне таго, што лічаць сябе разумнейшымі, чым варвары, больш, чым варвары памыліліся, уводзячы шмат зробленых багоў, пры гэтым пра адных кажучы, што яны мужчынскага полу, а пра іншых, што жаночага. Некаторыя з іх багоў прадстаўлены як распуснікі, забойцы, вар'яты, зайздроснікі, гняўліўцы, шаленцы, бацька-забойцы, брата-забойцы, злодзеі і рабаўнікі. І зноў распавядаюць, што некаторыя з іх, гэтых вось багоў, былі кульгавымі і скалечанымі, некаторыя нямымі, некаторыя вар'ятамі, некаторыя ігралі на гуслях, іншыя блукалі па горах, некаторыя з іх памерлі натуральнай смерцю, іншыя забітыя маланкай, адны павінны былі служыць людзям, а іншыя збегчы, яшчэ іншыя павінны былі быць скрадзеныя людзьмі, а іншых павінны былі аплакваць і шкадаваць. Яшчэ іншыя распавядалі ім, зышлі да адхлані, а іншых прабілі. Некаторыя людзі ператварыліся ў жывёл, каб чужаложыць з родам смяротных жанчын, іншыя апаганілі сябе зносінамі з мужчынамі, а яшчэ іншыя, распавядаюць, мелі зносіны са сваімі маці, сёстрамі і дачкамі. І пра сваіх багоў распавядаюць, што яны
чужаложылі з дачкамі чалавечымі, і што паўстаў з іх род, які таксама быў смяротным. А пра некаторых багінь кажуць, што яны сварыліся з-за прыгажосці і яны пайшлі на суд да людзей. Такім чынам, грэкі прыдумалі рэч злую, недарэчную і дурную, о валадар, у адносінах да сваіх багоў і адзін да аднаго. Простое, што тых, хто не бог, яны называлі багамі. І таму атрымаў чалавек за ахвоту да чужалоства, да распуснага жыцця, да разбояў і да таго, каб рабіць усё злое, агіднае і пачварнае. Бо калі тыя, каго яны называюць сваімі багамі, усё, што было раней апісана, рабілі, то наколькі ж больш могуць гэта рабіць людзі, якія ў іх вераць. З-за гэтай недарэчнай памылкі прыйшлі на людзей працяглыя войны, вялікі голад, горкі палон і пазбаўленне ўсяго. Апалогія, 8 раздзел, вершы ад 2 да 6. Бачым, што недарэчнасць міфаў, легендаў, правда, у першую чаргу грэчаскіх міфаў, таксама вераванняў язычнікаў паказвае Арыстыд, хаця б таму, што багі у іх прадстаўлены як людзі. Багі іхнія не ідэальныя, а вось хрысціянскі бог, ён з'яўляецца ідэальным, ён з'яўляецца найвышэйшым, ён з'яўляецца адным добром. І гэтым таксама, як кажа Арыстыд, хрысціянства пераўзыходзіць язычніцтва. Трэцяя група людзей па рэлігійнай прыкмеце гэта габрэі. Арыстыд кажа, габрэі кажуць, што ён ёсць адзін бог, стваральнік усяго і ўсемагутны. І што гэта не будзе справядліва, калі апроч таго ж адзінага бога шанавалася б нешта іншае. А што датычыцца гэтага, то здаецца, што яны знаходзяцца бліжэй да праўды, чым усе народы. Таму што яны, габрэі, у першую чаргу пакланяюцца Богу, а не яго стварэнням. І хочуць стаць падобнымі да Бога праз любоў да людзей, якая праяўляецца ў іх, калі яны міласэрныя да нешчаслівых, і калі яны выкупляюць нявольнікаў, і калі хаваюць памерлых, і калі яны робяць нешта падобнае да гэтага, гэта значыць рэчы мілыя Богу, якія таксама падабаюцца людзям, прыклады якіх яны атрымалі ад іх продкаў. Але, як кажа Арыстыд у сваім творы, нават тыя адышлі ад патрэбнага пазнання і думалі ў сваім розуме, што яны моляцца Богу, калі тым часам па прычыне таго, як яны гэта робяць, малітва іхняя адносілася да анёла, а не да Бога. Праз тое, што яны захоўвалі шабат і маладзік, і прэсны хлеб, і вялікія дні, і пасты, і абразанне, і чысціню, рытуальную, конечно ж, ежы, тое, што яны часта выдатна захоўваюць. Гэта значыць, што і рэлігія габрэяў, яна таксама не поўнасцю дасканалая. Яны вышэй стаяць за язычнікаў, за тых, хто быў вызнаўцам грэчаскай філасофіі, але яны не маюць поўні гэтай праўды, якую маюць хрысціяне. І паводле Арыстыда хрысціяне, старанна шукаючы, знайшлі праўду. І як мы пазнаём з іх твораў, яны знаходзяцца значна бліжэй да праўды, чым іншыя народы. Яны ведаюць Бога і вераць у Бога як творцу ўсіх рэчаў, праз якога ўсё існуе і ад якога ўсё залежыць. І што няма іншага Бога, акрамя яго аднаго, і ад якога яны атрымалі запаведзі, якія яны, запісаўшы ў сваіх сэрцах, захоўваюць, чакаючы ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага. Таму яны не чужаложаць, не аддаюцца нячыстасці, не сведчаць фальшыва,
не прысвойваюць сабе таго, што ім даверылі, чужога не пажадаюць, шануюць бацьку і маці, любяць бліжняга свайго. Калі з'яўляюцца суддзямі, то судзяць справядліва, і чаго яны хочуць, каб ім іншыя не рабілі, гэтага нікому самі не робяць. Да ідалаў у чалавечай постаці яны не моляцца і не спажываюць ежу, ахвяраваную ім. Тых, хто іх крыўдзіць, настаўляюць і робяць іх сваімі сябрамі, і заклікаюць, каб таксама дабро чынілі ворагам. Іх жанчыны чыстыя і нявінныя, якія не паддаюцца целу, і іх мужы устрымліваюцца ад любых бессаромных зносін і ад усякай нячыстасці. Але яшчэ больш іх жонкі устрымліваюцца ад такіх рэчаў, усхваляваныя вялікай надзеяй на будучае ўзнагароджанне. А калі яны маюць маладых нявольнікаў або нявольніц, або дзяцей, яны заклікаюць, каб тыя сталі хрысціянамі, хочучы, каб былі добрымі. І калі яны імі, гэта значыць нявольнікі, хрысціянамі становяцца, яны называюць іх братамі, не адыходзячы ад іх. Яны не пакланяюцца іншым багам. Яны далікатныя і сарамлівыя, і сціплыя, і шчырыя, і любяць адзін аднаго. Яны не пагарджаюць удавой і апякуюцца сіратой. Той, хто мае, шчодра ўтрымлівае таго, хто не мае. Калі яны ўбачаць незнаёмага, вядуць яго пад свой дах. І так яны яму рады, як роднаму брату, таму што яны называюць сябе братамі не паводле повязяў цела, але духа. А калі яны ўбачаць, што памірае бедны, яны хаваюць яго, складаючыся на гэта шчодра паводле магчымасцяў кожнага. Калі яны пачуюць пра зняволеных або заключаных у вязніцу за імя Хрыста, складваючыся, пасылаюць тое, што ім патрэбна. А калі гэта магчыма, то яны таксама вызваляюць іх. А хто сам, нявольнік ці бедны, той пасціцца 2 ці нават 3 дні, і тое, што павінен быў выкарыстаць для сябе, пасылае ім, робячы гэта з такой радасцю, як быццам бы ён сам быў запрошаны на якое вяселле. І верна захоўваюць Божыя запаведзі, жывучы свята і праведна, як Пан Бог ім загадаў. Дзякуюць яму раніцай і ў любы час за ўсялякую ежу і піццё і за ўсе дабрадзействы. А калі які праведнік сярод іх памрэ, то яны радуюцца і дзякуюць, і моляцца за яго, і праводзяць як таго, хто ад'язджае. І калі нараджаецца дзіця, дзякуюць Пану. А калі дзіця з гэтага свету сыходзіць, вельмі яму дзякуюць, што яно адышло без граху. А калі хтосьці памрэ, будучы абцяжараны грахамі, яны плачуць, што ён ідзе на пакаранне. Такія вось, о валадар, іх перакананні. Па прычыне таго, што яны, гэтыя вось перакананні, паходзяць ад Бога, ён патрабуе іх выконваць. Такім чынам, яны жывуць на гэтым свеце да канца веку. Так пісаў пра хрысціян Арыстыт Афінскі ў апалогіі ў 15 раздзеле, вершы ад 1 да 12. І ў канцы гэтага апісання Арыстыт змяшчае вядомае выказванне. У мяне няма аніякіх сумненняў у тым, што свет існуе толькі дзякуючы малітве хрысціян. Вельмі такое трапнае выказванне, якое таксама адлюстроўвае сённяшні стан свету, калі мы не будзем маліцца за мір на зямлі, таксама, каб Божае валадарства расшыралася на ўвесь свет, то невядома, што станецца са светам. Таму гэта з глыбіні вякоў заахвота таксама для нас маліцца за ўсіх людзей, каб усе жылі так, як Бог гэтага хоча. Апошні апалагет, якога мы сёння разгледзім, Арыстон Спеллы. Вельмі кораценька пра яго скажам. Памёр у першай палове 2 стагоддзя,
Гэта быў першы хрысціянскі апалагет, які бараніў хрысціян ад нападаў юдаізму. Ён напісаў твор, які называецца «Дыялог паміж Язонам і папіскам аб Хрысце» каля 140 года, праўдападобна, у Александрыі Егіпецкай. Гэты ліст загінуў. Са словаў Арыгена, які сведчыць пра гэта, мы даведваемся, што Цэльсій атакаваў твор Арыстона, крытыкуючы яго замілаванне да алегарычнага тлумачэння старога запавету. Так ён пісаў супраць Цэльсія 4:52. Што такое алегарычнае тлумачэнне? Гэта калі сэнс святога пісання выражаецца не даслоўна, а калі ў святым пісанні шукаецца нейкага скрытага сэнсу, які трэба адкрыць. Змест гэтага дыялогу — гэта дыскусія Язона, хрысціяніна, які навярнуўся з юдаізму з папіскам, александрыйскім габрэем. Язон, хрысціянін, паказвае, што старазапаветныя прароцтвы споўніліся ў асобе Езуса Хрыста. І ў канцы гэты папіск, габрэй, вызнае, што Езус Хрыстус — гэта Сын Божы і просіць аб хросце. Такі вось бачым хэпі-энд. На гэтай пазітыўнай ноце яшчэ дазвольце расказаць жарт пра звязаны з айцамі пустыні. Абба Макары і Абба Бессарыён гутарылі паміж сабой аб пэўным браце. І вось першы сказаў: «Я ніколі не чуў, каб ён сказаў хоць што-небудзь дрэннага пра каго-небудзь». А другі яму адказаў: «Ведаеш, ці не таму ён не казаў, што ён кажа толькі пра сябе? Таму не толькі пра сябе кажам, таксама пра другіх, але стараемся гэта рабіць добра. І таксама памятаем, што мы, як апалагеты старажытна-хрысціянскія, таксама маем абавязак бараніць сваю рэлігію, хрысціянскую рэлігію, веру ў Езуса Хрыста, яе вызнаваць і паводле яе жыць. Гэта нам асабліва прыпамінае сакрамент канфірмацыі, які прымае моладзь вельмі часта, найчасцей, у свядомым узросце і абавязваецца бараніць сваю веру і даваць прыклад хрысціянскага жыцця. Няхай гэты прыклад, асабліва сёння у свята святых Кірыла і Мятода, якія распаўсюдзілі хрысціянства на славянскія землі, з'яўляюцца таксама заступнікамі Еўропы, няхай добры прыклад заўсёды нас накіроўвае на тое, каб і мы з сябе давалі добры хрысціянскі прыклад і таксама, рэалізуючы Божыя запаведзі, касцёльныя наказы, прыцягвалі іншых людзей да Хрыста. Дзякую ўсім за увагу. Да наступных сустрэч, да наступнай перадачы размовы з айцамі. Хвала Хрысту. Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя.